Гомельскому областному радио 80 год. Говорите Гомель. В эфире программа Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном автор и ведущий ее Михаил Босин. Вось мы вшчыльную і наблизіліся да юбілейнай даты. 14 сакавіка спаўняецца 80 гадоў з пачатку радыёвяшчання на Гомельшчыне. З леташняга жніўня па сённяшні дзень перадачы, прысвечаныя гэтай тэме, прагучалі в эфіры ўжо больш 60 разоў. У іх былі прыадкрыты многія старонкі з гісторыі радыё, з гісторыі вобласці, перагорнуты біяграфіі многіх радыёжурналістаў і тэхнічных работнікаў. Адбываюцца прыемныя змены ў жыцці радыйнага калектыву і зараз, як у творчым, так і ў тэхнічным плане. Вядома, гэта не з'яўляецца нечакана, як кажуць, само па сабе. З гэтым згодзін і галоўны рэдактар радыё Сергей Евгеньевич Краснобород. Усё то новае, што зараз можна назіраць на абласным радыё, гэта ўсё стварылася на працягу 5 гадоў, у большай ступені дзякуючы таму кіраўніцтву, якое ўзяло напрамак на тэхнічную перабудову усяго радыё. Я прайшоў больш 10 гадоў і тады працавалі на плёнках, на магнітафонах. Зараз жа тэхніка змяніла ўсё наша жыццё і радыё не выключэнне з гэтага. Зараз на самой справе 4 студыі працуе, пры гэтым 2 студыі працуюць у рэжыме прамога эфіру, таму што калі 10 гадоў таму эфір радыё складаў гадзіну 20, дык зараз гэта круглыя суткі, гэта больш 24 гадзін. Я уключаю ў гэта і радыё-экспрэс, у гэтым годзе 5 гадоў будзе, як яно існуе, і правадное радыё, якое так і засталося, мы уключаемся ў сетку першага нацыянальнага каналу. Вядома ж, гэты эфір будуецца ён, заходзячы з патрэб радыёслухачоў, з улікам таго вопыту, які быў на радыё ў мінулым, і з улікам новых тэндэнцый, новых шляхоў. Вось вы сказалі, што некалі радыёжурналісты цягалі такія радыёрэпарцёры, а зараз як узброены радыёжурналісты? Зараз, што тычыцца саміх дыктафонаў, дык яны ўжо ў кішэню хаваюцца, толькі мікрафон. Крыху больш за самі дыктафон. А на самой справе мы ўжо можам па тэлефону ў прамым эфіры, не патрэбна ехаць у тыя Жыткавічы, у Калінкавічы. Мы па тэлефону можам запісаць інтэрв'ю, каментарый пад падзею. Таму радыё, яно самая аператыўная сродка масавай інфармацыі. І менавіта зараз тэхніка дазваляе да гэтага прыйсці і нам. Зараз мы ў рабоце выкарыстоўваем шмат камп'ютарных праграм, якія дазваляюць і апрацоўваць голас, і рабіць фонавыя накладкі на гэты голас. Якія праграмы ўсё-такі зараз ідуць у эфіры? Найбольш папулярны і нядзельны вечар. Гэта па нядзелях выходзіць праграма ўжо на працягу больш 4 гадоў. У ёй размаўляюць кіраўнікі вобласці, вядомыя людзі вобласці без гальштуку. Гэта праграма карыстаецца попытам у радыёслухачоў. Па аўторках на правадной сетцы выходзіць праграма «Факультэт здароўя», у якой прымаюць удзел медыцынскія работнікі вобласці, непасрэдна ў прамым эфіры адказваюць на пытанні. У гэтым годзе з'явілася праграма «Радзіміча», якую рэдактуе Сергей Сыс. Яна прысвечана нашай спадчыне. Па серадах выходзіць праграма «Закон і мы». А што тычыцца праграм, якія ідуць па радыё-экспрэс, гэта менавіта ў першую чаргу гарачая лінія аблвыканкама, дзе ў прамым эфіры адказваюць на пытанні радыёслухачоў кіраўнікі абласнога маштабу. Гэта навіны. Навіны выходзяць у нас кожную гадзіну у прамым эфіры з 7 гадзін раніцы і да 23 гадзін. Гэта вельмі вялікі інфармацыйны аб'ём. Поспех любой справы вырашаюць, кажуць, людзі. Не вельмі ўдзячная справа выдзяляць кагосьці, але у кожным калектыве, у кожнай справе ёсць тыя лідары, якія вядуць за сабой. Менавіта у службе навін зараз гэта Сергей Сыс, які, я ўжо казаў, прыйшоў зусім нядаўна на радыё, але мае вялікі журналісцкі вопыт і
і уся служба навін стала працаваць зусім па-іному. Тут і Юрый Грыбоўскі, і Ольга Антоненко усе сталі працаваць больш лепш. А што тычыцца цыклавых праграм, тэматычных праграм, гэта Алена Лагунова, яна задае тон, прыйшло новае пакаленне, гэта і Наталья Шейко, гэта і Тацяна Ушакова. Ну а што тычыцца Дмітрия Дзянісава, які адзін з лепшых працаўнікоў. Немагчыма сказаць і пра гукарэжысёраў. Тут Дзяніс Тиханов, які мае вялікі вопыт працы з гукам. Хоць калектыў малады, але ж тут яшчэ працуюць і ветэраны. Гэта Людмила Платонова і Надзея Калесніченка. У першую чаргу адказнасць характарызуе іх. Па-другое, гэта прафесіяналізм, таму што справа на радыё яна не церпіць абыякавасці, і таму свой асабісты час, свае асабістыя клопаты, усё гэта адыходзіць кудысьці на другі план. Усе маладыя, хто прыйшлі працаваць зараз на радыё, гледзячы на такія адносіны ветэранаў, таксама вучацца ў іх. Мы знаходзімся ўсе напярэдадні 80-годдзя абласнога радыё. Што б вы маглі сказаць і пажадаць нашым радыёслухачам і тым, хто працуе, і тым, хто працаваў на радыё? Вельмі шмат вялося гутарак пра тое, што са з'яўленнем кіно знікне тэатр, са з'яўленнем тэлебачання знікне радыё. Але гэта не так. Кожная сродка масавай інфармацыі знаходзіць сваю нішу ў гэтай інфармацыйнай сетцы. У радыё ёсць шмат добрых бакоў, і таму радыё будзе, радыё было і радыё ёсць. Прыемна, што на працягу 80 год ужо радыё існуе на Гомельшчыне, і мы, тыя, хто прыйшлі на смену ветэранам, тыя, хто прыйшлі працаваць ужо зараз і працуюць зараз, стараемся рабіць гэта радыё цікавым, бліжэй для людзей, каб адпавядала і іх клопатам, і іх інтарэсам. Ну а тым, хто працуе, менавіта павышэнне прафесіянальнага ўзроўню, творчых пошукаў, свежых ідэй. На гэтым час нашай перадачы заканчваецца. Нагадаю, што сёння маім суразмоўцам быў галоўны рэдактар Гомельскага абласнога радыё Сергей Евгенович Краснабарод. Я ж, Михаил Болсон, на гэтым развітваюся з вамі. Міру і дабра вам, шановныя. Гомельскому областному радио 80 год.